Новая міграцыйная стратэгія Дональда Туска і як яна паўплывае на беларусаў. Адкрыты канфлікт Дуды і новага ўрада. І якія шансы, што ў Польшы дазволяць грамадзянскія партнёрствы. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, а з вамі зноў Максім і Кірыл. Апошнім часам толькі чытаю навіны, што Польшча змяняе падыход да мігрантаў. Што адбываецца? Распавядай. Так, насамрэч, 12 кастрычніка падчас канвенцыі грамадзянскай платформы. Канвенцыя гэта... Канвенцыя гэта такі вось з'езд партыі. Тусоўка. Тусовка, так. Некалі гэта вось было як там КПСС, калі там было прэзідыум і ўсё было сур'ёзна, цяпер гэта больш нефармальна. І падчас гэтай канвенцыі проста як гром пасярод яснага неба Дональд Туск абвесціў пра тое, што Польшча працуе над новай міграцыйнай палітыкай. Дакладна гэта будзе міграцыйная стратэгія на 25-30 гады. І, канешне, гэта прывяло да таго, што сярод каментатараў палітычных, не толькі польскіх, канешне, і беларускіх, быў проста сапраўдны шок. Бо, па-першае, ніхто не спадзяваўся такога сур'ёзнага і жорсткага тону з боку Дональда Туска. І сярод беларусаў, канешне, было бачна, што вось такі нейкі ступар, бо ўсе пачалі крыху хвалявацца, ці не будзе гэта азначаць, што Польшча проста зачыніць межы. Якое маё ўспрыняцце, што лібералы, быццам бы, і вось кааліцыя, якая перамагла, яны павінны больш, не ведаю, лагодна, гасцепрыемна ставіцца да мігрантаў, а быццам бы атрымліваецца наадварот. Па-першае, варта памятаць, што канвенцыя платформы адбывалася адначасова з канвенцыяй права і справядлівасці. Пра гэту канвенцыю мы яшчэ там будзем размаўляць адным з нашых найбліжэйшых выпускаў. Але для Дональда Туска было вельмі важна стварыць нейкі інфаповад, які, па-першае, прыцьміць увогуле тое, што адбываецца ў пісе. Калісьці я ўжо казаў, што Дональд Туск, ён сапраўды не вось такі мілы сімпатычны дзядзенька. Так, ягоны вайб зусім іншы, чым у Качынскага. Але насамрэч гэта вельмі жорсткі і цынічны палітык. Варта памятаць пра таймінг. Гэта здарылася 12 кастрычніка, а 15 кастрычніка была гадавіна выбараў 23 года. І сярод агулам каментароў, якія былі з боку палітолагаў ці там журналістаў, скажам так, тон гэтых каментароў быў не зусім задаволены, скажем так, вынікамі працы першага года. Окей. І ідэя была такая, што все забудуцца пра вынікі першага году, і ўсе забыліся, таму што мы раскажам пра мігрантаў. Так, і і амаль што ўсе забыліся. Так, бо выйшла шмат розных артыкулаў, якія былі прыгатаваны яшчэ загадзя, так. Але вось у такім бягучым каментаванні гэтая тэма сталася вось такім проста абсалютна здамінавала, так, усе іншыя тэмы. Да таго ж варта памятаць, што гэтай сваёй ідэі Дональд Туск хацеў перахапіць, на мой погляд, ініцыятыву ў праве справядлівасці канфедэрацыі. І гаворка тут ідзе перадусім пра барацьбу з нелегальнай міграцыяй. Бо варта памятаць, што ў 15 годзе падчас выбараў парламенцкіх у Сейм, калі платформа з крахам прайграла і перамог ПіС выкарыстаў карту менавіта нелегальнай міграцыі. Ты з нашых гледачоў, хто там крыху старэйшы, бо гэта было ўжо 9 гадоў таму, могуць памятаць, што адбывалася на поўдні Еўропы. Бо Еўропа сутыкнулася сапраўдным цунамі мігрантаў з краін Афрыкі, з краін Блізкага ўсходу. У дадзены момант усё ўказвае на тое, што тэма міграцыі будзе адной з галоўных тэмаў падчас выбараў прэзідэнцкіх. Так. І такім чынам Дональд Туск зрабіў проста такі вось крок наперад, каб абыграць сваіх супернікаў. Распавядзі пра стратэгію. То бок, вось Дональд Туск яе прэзентаваў, і ўсё, яе прынялі, будуць выконваць, і як гэта адбываецца? Галасаванне па гэтай стратэгіі адбывалася на дадзены момант толькі ўнутры ўраду. Так, то бок гэта было такое пастанаўленне ўраду Рэчы Паспалітай. Яно адбылося 15 кастрычніка менавіта ў дзень гадавіны выбараў, што таксама указвае яшчэ раз, што гэта была, на мой погляд, дакладна адна з мэтаў Дональда Туска. І падчас гэтага паседжання дайшло да спрэчкі, такой адкрытай спрэчкі паміж міністрамі ўраду Дональда Туска. І перадусім гаворка ідзе пра 4 канстытуцыйных міністраў ад левых. Яны выразілі ў сваю чаргу так званы вотум сепаратум. То бок, вось калі ўсе прынялі ўхвалу, то яны дапісалі да гэтай ухвалы сваё меркаванне, у якім яны не пагаджаюцца з палітыкай ўраду.
Але тыпу яны не могуць адмяніць гэту пастанову стратэгію. Адмяніць не, скасаваць не. Але варта памятаць, што гэта на дадзены момант толькі пастанаўленне ўраду. Таму я б усіх на дадзены момант яшчэ крыху супакоіў, трэба пачакаць, пакуль гэты дакумент увогуле будзе прапрацаваны і патрапіць у Сейм у выглядзе законапраекту. Плюс варта памятаць, што падчас прыняцця законаў адбываюцца дэбаты ў Сейме, калі могуць таксама ўнесці нейкія папраўкі, пасля чаго яшчэ ёсць Сенат, напрыклад, так? І таксама Анджэй Дуда можа там паўплываць на сам дакумент. Пакуль ён яшчэ прэзідэнт. Пакуль ён яшчэ прэзідэнт. Таму праца на гэтым толькі пачалася. Тое, што мы пабачылі і пачулі, гэта пакуль што толькі ідэя. Вось, яна не мае нейкага замацавання ў законах Польшчы. Ну вось давай пагаворым пра тое, што там увогуле за ідэя. Сябры, я прачытаў гэты дакумент, нават прачытаў яго 3 разы, каб ва ўсім добра разабрацца. Гэта вялікі дакумент, дзе польскі ўрад спрабуе ўвогуле цалкам перарабіць усю міграцыйную палітыку Польшчы. Праз увесь дакумент ідзе такая ніць, дзе сказана, што Польшча дагэтуль увогуле не мела нейкага сістэмнага падыходу да міграцыі. А ў апошнія гады Польшча была адной з тых краінаў, якая сутыкнулася з адной з найвялікшых хваляў эміграцыі. Тут варта сказаць і пра міграцыю з Украіны, вядома, і беларусы, і не толькі. Вось. У выніку, як там прапісана проста даслоўна у дакуменце, у дадзены момант у Польшчы жыве да 3 мільёнаў іншаземцаў. Пры насельніцтве? Пры насельніцтве 38 мільёнаў. Это шмат. Это шмат, бо што таксама было падкрэслена ў дакуменце, пасля Другой сусветнай вайны Польшча сталася адной з найбольш монанарадовых, скажем так, краін свету, дзе тытульная нацыя была проста абсалютнай большасцю, там 98% прыкладна. Гэтая хваля міграцыі змяніла вельмі моцна этнічны састаў Польшчы. Таму тут проста трэба выпрацаваць нейкі падыход. Слухай, цікава, вось Беларусь, я лічу асабіста, што гэта таксама вельмі монаэтнічная такая дзяржава. Значна менш, чым Польшча, насамрэч. Цікава. Вось, і 10% мігрантаў быццам бы гэта не так шмат. 3 мільёны на фоне там 38-36. Але варта памятаць, што гэтыя 3 мільёны сканцэнтраваныя перадусім у вялікіх гарадах. Вось. І ў вялікіх гарадах гэта адсотак будзе большым. Вось. Цяжка сказаць на дадзены момант, колькі, напрыклад, у Варшаве. Так? Але мы ўсе бачым, вось, калі мы ідзем па Варшаве, якія мовы мы чуем. Так? Увогуле, сярод журналістаў, каментатараў, па-першае, была такая констэрнацыя, то бок такі вось ступар, што з вуснаў прэм'ера ўсё гучала так, быццам бы Польшча хоча перастаць выконваць увогуле свае міжнародныя абавязацельствы. Перад ЕС. Не толькі. Перадусім гэта Жэнеўская канвенцыя. 51 года. Калі мы заглянем у дакумент пад назвай «Міграцыйная палітыка» на 25-30 гады, то тут вось даслоўна амаль што на самом пачатку ідзе крытыка сістэмы прызнавання прытулку і ўвогуле міжнароднай аховы, якая склалася пасля Другой сусветнай вайны, бо быццам бы яна не адпавядае рэаліям сённяшняга дня. Так? І у вялікай ступені гэта таксама ўсё ж такі праўда, так? Бо свет значна змяніўся, мы жывем у часы, калі вядуцца гібридныя войны, так, і пытанне міграцыі можа быць адным з тых, які будуць выкарыстоўвацца. Ну, слухай, цікава, кажаш, асабліва вось зараз, калі шмат і беларусаў атрымліваюць абарону і статус уцекача, і ўвогуле, ну, вось, міграцыя вялікая ў свеце. Рэальна шмат людзей, каму вось гэтая абарона міжнародная патрэбна. Што ім рабіць? Там не кажуць, што перастануць даваць. І варта, д'ябал ткві в шчыгулах, як то кажуць у Польшчы, ось, варта чытаць дробны тэкст, ось, і глядзець, што там напісана даслоўна, так? І ў гэтым дакуменце не кажуць пра тое, што вось трэба адмовіцца ад дапамогі іншаземцам з іншых краінаў, якія шукаюць прытулку. Не, толькі пра змену падыходу, што, па-першае, варта раздзяляць нелегальных мігрантаў, якія штурмуюць межу, так, і людзей, якія прыехалі ў Польшчу і хочуць тут астацца, інтэгравацца ў грамадства і просяць прытулак. Так, вось там вельмі бачна гэты падзел. Да таго ж, я спяшаюся крыху супакоіць беларусаў, бо беларускае пытанне ў кантэксце абмяркоўвання гэтага дакументу падымалася некалькі разоў.
Перадусім самім прэзідэнтам Анджэем Дудай, які, выступаючы у Сейме, аб чым мы яшчэ там будзем сёння размаўляць, звярнуўся да Дональда Туска прамым тэкстам, што ці не азначае гэта, што цяпер вы будзеце адмаўляць беларусам у праве на прытулак у Польшчы. Пасля гэтага там некалькі хвілін пазней на трыбуну ўвайшоў сам Дональд Туск і сказаў, што калі гаворка пра беларусаў, то ён не ведае ні аднаго прыкладу, калі беларусы пераходзілі мяжу нелегальна. Ну, беларусам у гэтым сэнсе Можна супакоіцца. Прынамсі выдохнуць і прынамсі не панікаваць. Да таго ж яшчэ ёсць такі палітык Міхаў Камінскі. Ён у дадзены момант у польскім сенаце, і ён вельмі заангажаваны быў заўсёды ў беларускае пытанне. І я глядзеў яго інтэрв'ю у тэлебачанні ТФН-24, дзе ён абмяркоўваў таксама гэтае пытанне. І ён таксама там падкрэсліў, што беларусаў гэта не тычыцца. Тут гаворка пра нелегальных мігрантаў, так, і барацьбу з імі перадусім. Мы легальныя мігранты. Так. Карта паляка, візы, што зменіцца? Ёсць пункт пра карту паляка. І па іншым пунктах таксама карты пабыту, грамадзянства і гэтак далей. Адным з галоўных тэзісаў, які ідзе проста праз увесь дакумент, гэта інтэграцыя. Інтэграцыя іншаземцаў у польскае грамадства. Таму, сябры, перадусім, вучыце польскую мову. Сур'ёзна. А дзе можна вывучыць польскую мову? Школе польскай мовы польскі на так. Спецыяльна для гледачоў і глядачак нашага падкаста польскі на так дае зніжку ў 10% па прамакоду «Зроблена 10». Усе спасылкі будуць у апісанні відэа. Першае, на што я звярнуў увагу, гэта, скажам так, можна сказаць, нават зварот да еўрапейскай супольнасці, так, з патрабаваннем, я б нават сказаў, пераглядзець еўрапейскую палітыку, звязаную з мігрантамі. Так. І насамрэч Дональд Туск тут ужо зрабіў першы поспех, бо даслоўна там дзень пазней ён паляцеў у Брюссель на саміт ЕС і прыехаў адтуль з дакументам, дзе краіны ЕС пагаджаюцца на ягоныя тэзісы. Нічога сабе. Ну, канешне, гэта ўсё частка палітычнага маркетынгу, бо мы ўсе ведаем, што Дональд Туск мае вельмі добрыя кантакты ў Еўрапейскім Саюзе. Ён ўсё ж такі там быў у гэтых структурах шмат гадоў, працаваў цяжка. І я проста амаль што ўпэўнены, што ўсё выглядала прыкладна так, што яшчэ за пару дзён да таго, як Туск абвесціў пра сваю ініцыятыву, ён тэлефанаваў Уршуле фон дэр Ляйен і сказаў там: калі ласачка, Уршула, вось будзе такое пытаннешка, ці пагаджаешся. Падтрымайце рэпостам. Падтрымайце, так. Яна падтрымала, і ўсё пайшло далей. У выніку у Туска атрымалася перацягнуць на свой бок усе краіны ЕС, усе пагадзіліся, так. І ёсць шанец, даволі вялікі шанец, што вось гэтая міграцыйная палітыка, прынятая ўрадам Дональда Туска, магчыма, у крыху змененым там выглядзе, будзе проста агульнаеўрапейскай палітыкай. Нічога сабе. Але вось у самім дакуменце звярталася ўвага на тое, што трэба перапрацаваць увогуле сістэму, міжнародную сістэму, звязаную з міжнароднай аховай. Гэта па-першае. То бок, трэба ўнесці нейкія папраўкі відавочна ў Жэнеўскую канвенцыю, так думае Дональд Туск. Пасля гэтага гаворка ідзе, напрыклад, пра мігрантаў, якіх выкарыстоўваюць для таго, каб засыпаць дэмаграфічную дзіру ў Польшчы. Бо апошнія гады мы ўсе ведаем, што насельніцтва Польшчы скарачаецца. Так, скарачаецца вельмі хутка. Не хапае рабочых рук. Дзе шукаць гэтыя рабочыя рукі? І, канешне, тут польскі ўрад дзейнічаў так, як усе іншыя ўрады, насамрэч. Міграцыя, мігранты, так. У новай міграцыйнай палітыцы Дональд Туск прапануе, увогуле ўрад польскі, прапануе карыстацца перш за ўсё ўнутранымі рэсурсамі. То бок, як? Тут у мяне таксама ёсць пытаннешка. А як? Адкуль узяць новых палякаў, калі, па-першае, іх трэба нарадзіць, і пачакаць гадоў 20, так? Канечне, там ёсць такі пункт напрыканцы дакумента, што трэба працаваць з палоніяй. То бок з польскай дыяспорай. Трэба ствараць умовы, трэба ствараць умовы, каб людзі захацелі вяртацца у Польшчу. Давай пра змены, якія тычацца беларусаў.
у нас шмат у каго ёсць карты паляка. Ось мне няма, але я вельмі зайздрошчу тым, у каго ёсць. Што тут мяняецца? На карту паляка там звярнулі ўвагу перадусім у такім аспекце, што там амаль што прямым тэкстам напісана, што палякі ўжо скончыліся за мяжой, а людзі ўсе едуць. І асабліва звярнулі ўвагу на тое, што існавалі перагібы, так, што прыязджалі не зусім палякі по карце паляка, што ўсё часцей здараліся фальшывыя дакументы, напрыклад, так, і што трэба з гэтым нешта зрабіць, трэба проста навесці парадак, так, вось у гэтай галіне. Увогуле увесь дакумент можна, вось, ён прынамсі так і называецца take back control, так, вярнуць кантроль за увогуле працэсамі міграцыі. І за працэсамі ажно да атрымання мігрантам грамадзянства. Змены, якія там прапануюцца, яны такія насамрэч даволі жорсткія. Напрыклад, вось пры атрыманні польскага грамадзянства, каб пацвердзіць тое, што ты ведаеш польскую мову, ужо не будзе дастаткова дыплому аб заканчэнні польскага ВНУ. Ось, нават калі ты вучыўся на польскай мове. Гэта, з аднаго боку, гучыць крыху абсурдна, а з іншага боку, я ўпэўнены, што здараліся такія сітуацыі, калі там у нейкіх прыватных ВНУ людзі амаль што не хадзілі вучыцца, так, і прыносілі нейкі дыплом, напрыклад. Дадаткова ўрад плануе ўвесці тэст на грамадзянства. Тэст, які павінен выглядаць, так як яны пішуць, гэта будзе нешта пра мову, культуру, гісторыю Польшчы, так. Насамрэч, для мяне гэта тэма не новая, бо я выдатна ведаю, як гэта выглядае ў Великабрытаніі. Вось, там ёсць такі тэст «Life in the UK». Ось. Дзе там цябе пытаюць па гісторыі, напрыклад, там чым любіў снедаць там Генрых VIII, напрыклад, так. Настолькі? Там ёсць Ці ты жартуеш? Не жартую. Так, я ведаю, што людзі сур'ёзна гатуюцца, але там, ёсць кніжачкі, па якіх можна гэта прыгатавацца. Трэба проста вывучыць, насамрэч, вось, гэта матэрыял. І ёсць таксама моўны экзамен. Ці ты мусіш прыехаць, вось з табой паразмаўляюць там 5 хвілін і даюць табе сертыфікат. А што датычыцца візаў? Ці ёсць нейкія змены? Наколькі я зразумеў, плануецца большы кантроль за тым, каму і як выдаюцца візы. Вось, насамрэч, змену падыхода мы ўжо бачым апошнія месяцы, так? Гэта таксама і спыненне праграмы ПБХ, напрыклад, і ўвогуле праблема з атрыманнем візы. Але ці правільна разумею, што проста будзе больш кантролю за тым, каб чалавек, які атрымаў візу, вось выкарыстоўваў яе так, на што ён яе атрымаў. То бок, працоўная віза, працуй, куды ты там, дзе збіраўся. Так. Віза на навучанне, вучыся там, дзе збіраўся. Дарэчы, на студэнцкія візы Дональд Туск у сваёй прамове звяртаў асаблівую ўвагу, бо я думаю, што ён мае статыстыку, ось, якую мы не маем. Ось, што ўсё больш і больш было так званых фікцыйных візаў. Я вельмі спадзяюся, што раней ці пазней мы гэтую статыстыку пабачым, бо ў дакуменце напісана, што быў праведзены аўдыт. Ось, і што была прадстаўлена так званая бяла кщэнга, так, то бок белая кніга, то бок такі рапарт, скажем так, глыбокі аналітычны рапарт па праблеме з міграцыяй у Польшчы. Добра, быццам бы мы ўсё пра гэта сказалі. Давай вынікі. Гэта ўсё ўпісваецца ў такі агульнасвятовы тренд, так, то бок пасля той адкрытай палітыкі, якая была, напрыклад, у Еўрасаюзе ў часы Ангелы Меркель, калі вось проста мігрантаў запрашалі, можна нават так сказаць, у Еўропу, падыход змяніўся. Ось, і ініцыятыва Туска, яна ўпісваецца ў падыход агульнаеўрапейскі. Гэта, дарэчы, знайшло сваё пацверджанне вось на гэтым саміце ЕС, дзе Туск проста вось прабіў, скажам так, прыняцце гэтага дакумента і акцэптацыю яго іншымі краінамі ЕС. Беларускае пытанне ў гэтым у кантэксце гэтай ініцыятывы падымалася некалькі разоў з вуснаў вельмі высокіх рангам палітыкаў, у тым ліку прэзідэнта. Ось, таму, на мой погляд, чакаць нейкіх зменаў, напрыклад, па літоўскаму сцэнару, я б не чакаў, насамрэч. Падыход дакладна будзе больш жорсткім. Больш жорсткім, чым зараз, але не больш жорсткім, чым у Літве. Насамрэч, на дадзены момант я не бачу таго, каб усё рухалася ў кірунку літоўскім. Калі вам падабаецца наш падкаст, то, калі ласка, ставьте падабайкі, пішыце каментары, распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам, а мы працягваем. Што за атака Дуды на ўрад? Што адбываецца? Анджэй Дуда, як прэзідэнт, мае выключную прерагатыву. Ён у кожны дзень амаль што можа звярнуцца да палякаў, вось як там
папа рымскі урбі et orbi, прыйсці ў Сейм і толкнуць прамову з трыбуны. Прэзідэнт Анджэй Дуда напярэдадні гадавіны выбараў 15 кастрычніка звярнуўся з просьбай, з прапановай да маршала Сейму Шымона Галоўні, каб выступіць у Сейме. Насамрэч, ужо на той момант сталася зразумела ўвогуле, аб чым будзе гаворка. Ну, гадавіна выбараў, вядома, так. Ось. І, на жаль, для Анджэя Дуда не атрымалася гэта зрабіць 15 кастрычніка, ну, бо там былі нейкія там свае там прычыны, ось, але атрымалася 16. Ось. І 16 кастрычніка мы пабачылі, скажем так, аб'яўленне вайны з боку прэзідэнта Анджэя Дуды ўраду Дональда Туска. Ось. Даўно вядома, што паміж гэтымі панамі іскрыць увесь час. Вось так, ввогуле ёсць такое слово, якое я там некалі казаў, кохабітацыя, так? То бок гэта суіснаванне прэзідэнта і ўрада з абсалютна двух розных палітычных лагераў. Польская сістэма дзяржаўная створана вось такім чынам, што гэтым дзвюм вось лагерам трэба неяк супрацаваць. На гэта патрэбная добрая воля. Добрай волі няма. Ось, так, і гэта мы ўжо канчаткова пабачылі вось падчас звароту Анджэя Дуда. Што ён такога там сказаў? Анджэй Дуда падчас свайго звароту ўвесь час рабіў толькі адно. Атакаваў Дональда Туска і ягоны ўрад. Распавядаў пра ўсе магчымыя хібы, пра тое, што Польшча не развіваецца як належыць, пра тое, што парушаецца Канстытуцыя. Пры гэтым, канешне, Анджэй Дуда ўвогуле не ўспамінаў пра тое, якія дакументы ён падпісваў у цягу 8 гадоў кіравання Польшчай правам і справядлівасцю і што там парушала ці не парушала Канстытуцыю. Так? Цікавым было тое, што Анджэй Дуда ў гэтым звароце увесь час, скажем так, у двукосе падміргваў ПСЛ, партыі ПСЛ, Польскае студэнцтва людовае. Партыя, якая ў кааліцыі? Уваходзіць у кааліцыю ў рамах кааліцыі «Трэця дрога». Ось такая кааліцыйная кааліцыя. А ў апошні час палітыкі права і справядлівасці ўвесь час кідаюць у эфір такі слоган, што вясной будзе нейкі пераварот. Пераварот у сэнсе не ў такім сэнсе, што там выйдуць нейкія танкі так на вуліцы, але ў тым сэнсе, што адбудзецца пераварот так званы палацовы. Што вось мы зараз тут дамовімся з канфедэрацыяй і польскім студэнцтвам людовым, то бок вось ПСЛ, якім кіруе Кошыняк-Камыш, міністр абароны. І вось будзем так шчасліва кіраваць Польшчай, вось стварым кааліцыю, вось і яшчэ там прыпігнем свайго прэзідэнта, вось там палякі за яго прагаласуюць. А калі яны аб'яднаюць сваіх дэпутатаў, у іх сапраўды будзе большасць? Матэматычна так. Матэматычна так, паліталагічна гэта амаль што немагчыма. Чаму? У сваім трэдзе, які я напісаў у гадавіну выбараў 15 кастрычніка ў Твітары, я назваў існуючую ў дадзены момант кааліцыю экзатычную. Вось экзатычную праз розніцу ў поглядах. Тая кааліцыя, вось гэта гіпатэтычная кааліцыя, аб якой марыць права і справядлівасць, яна была б яшчэ больш экзатычнай. Бо так у гаспадарчым сэнсе, напрыклад, мне вельмі цяжка сабе ўявіць, як Славамір Мэнсон, напрыклад, будзе міністрам ва ўрадзе ПіС і будзе падпісваць чэкі на, напрыклад, выплату чарговых пасобій там нейкім групам грамадзян, калі канфедэрацыя ўвогуле супраць вось такім сацыяльным пакетам, так. Якую мэту пераследаваў Дуда? То бок, навошта гэтае вось такае адкрытае супрацьстаянне? Прэзідэнцкія выбары. Гэта першае, што прыходзіць увогуле ў галаву, калі гаворка, чаму прэзідэнт гэта зрабіў. Нядаўна Дональд Туск абвесціў, што 7 снежня, то бок за там, скажем так, 7 тыдняў, так, грамадзянская платформа абвесціць, хто будзе кандыдатам, канчаткова абвесціць, хто будзе кандыдатам у прэзідэнта, так. То бок барацьба ўжо ідзе, барацьба ўсё больш вострая, так. І Анджэй Дуда тут хацеў проста вось выкарыстаць свой статус, ось, як прэзідэнта, каб вельмі моцна ўкалоць кіруючую кааліцыю і паказаць на ўсе магчымыя хібы гэтай кааліцыі. Так. Плюс яшчэ вельмі цікавы момант, што згодна з Канстытуцыяй, калі прэзідэнт выступае з гэтай прамовы, яна называецца орэнджа, то бок зварот. Не адбываецца дэбата. То бок яна забароненая. Вось прэзідэнт скончвае там з прамовай, сыходзіць з трыбуны і можа сабе ісці далей, і ўсе маюць проста вось маўчаць. Каментарыў нельга там заставіць. Не, каментараў быць не можа. Але згодна з рэгламентам Сейму, прэм'ер-міністр можа ў кожны момант выйсці на трыбуну
хлопцы вось просто пачалі бадацца, скажем так. І Туск сапраўды выходзіў і Так, нешта... і Туск выйшаў пасля прамовы Дуды, пры гэтым Дуда выйшаў адразу з зала, і таксама з зала выйшлі дэпутаты права і справядлівасці, паказаўшы, што Дуда скончыў, усё, нас тут нічога не цікавіць, мы пайшлі, так. І выйшаў Туск і пачаў адказваць на тыя словы, якія казаў Дуда, свой пункт за пунктам, скажем так. Ну, хлопцы завочна пасварыліся, скажем так. Так гэта выглядала. Такая завочныя дэбаты, так. Сябры, калі ласка, працягвайце падтрымліваць нас на сервісе Buy Me Coffee. Вы можаце зрабіць разовы донат ці выкупіць штомесячную падпіску. Апошняя тэма на сёння грамадзянскія партнёрствы. Што адбываецца? Ці можна будзе у Польшы абрацца шлюбам, вось мне з табой, напрыклад, а маёй сяброўцы з іншай маёй сяброўкай? Насамрэч, некалькі дзён таму міністра урада Дональда Туска па справах роўнасці Катажына Кутула, яна ад левых, абвесціла, што складзены законапраект пра ўвядзенне ў Польшчы інстытуту грамадзянскіх партнёрстваў. Так. Пры гэтым гэты інстытут тычыўся бы не толькі аднаполых саюзаў, а таксама рознаполых саюзаў. То бок ён быў бы даступны для ўсіх грамадзян. Польшча адна з некалькіх краін Еўрапейскага саюзу, дзе ўвогуле няма такога інстытуту дагэтуль. Так. Пры гэтым еўрапейскія суды сваімі прысудамі змушаюць Польшчу увесці нейкую фармалізацыю, магчымасць фармалізацыі для аднаполых, напрыклад, партнёраў. Спробы ўвесці такі законапраект рабіліся ўжо даволі даўно, яшчэ падчас першага ўрада грамадзянскай платформы перад 15-м годам, так, але тады ўсё скончылася фіяскам, і ПСЛ, дарэчы, і не толькі ПСЛ, яшчэ і некаторыя там іншыя члены таксама грамадзянскай платформы заблакавалі гэты законапраект. У дадзены жа момант гэтая ідэя была адной з такіх галоўных, можна сказаць, можа не найбольш галоўнай, канешне, але адной з топ-10, скажем так, падчас перадвыбарчай кампаніі ў 23-м годзе. І Дональд Туск некалькі разоў сам асабіста проста абяцаў, што так, гэта тое пытанне, па якім мы, напэўна, дамовімся, і гэта будзе ўведзена. Ад выбараў мінуў год. Туск на пачатку гэтага года сказаў, што да канца зімы. Зіма пачынаецца толькі. Не, той зіма якраз скончылася. Мінулая, так, то бок 8 месяцаў таму гэтае пытанне павінна было быць ужо неяк там вырашана. Так? Але увесь час быў канфлікт унутры кааліцыі, і перадусім гаворка пра асяроддзе Кошеняка-Камыша, то бок партыю ПСЛ, польскае строніцтва людовае, так, якая з'яўляецца адной з двух частак трэцяй дрогі, так, разам з рухам галоўня. Спадарства з ПСЛ сказала, што не. Ніякім чынам мы ўвогуле ні на што не пагадзімся. Усё, што мы казалі падчас перадвыбарчай кампаніі, гэта ўсё там забыць. Гэта, скажем так, мы казалі не зусім сур'ёзна, увогуле лічым, што тое, што мы казалі, мы жартавалі. Мы жартавалі, так нікому гэта не патрэбна. Ёсць такое паняцце прыспасабленне вавнэншна дзечы. Так, то бок я нават не ведаю, як гэта перакласці, так шчыра кажучы, на беларускую мову. Але гаворка ідзе пра тое, што калі, напрыклад, ёсць там дзве партнёркі ці двух партнёраў, і адно з іх мае дзіцё біялагічнае сваё, так, то калі яны разам у грамадзянскім партнёрстве такім, так, то другі партнёр мае опекунчыя правы да гэтага дзіцяці. Так. На гэта ПСЛ не пагаджаўся, і тут левыя зрабілі крок назад, сказалі, добра, мы ад гэтага адмовімся. Так. І ў гэты момант ПСЛ пачаў ўжо проста выкатваць там нейкія, насамрэч часам ўжо проста нават дзіўныя аргументы, што, напрыклад, ім перашкаджала тое, што людзі прыйдуць у ЗАГС, двух аднаполых партнёраў прыйдуць у ЗАГС і падпішуць нейкі дакумент. То бок, што ЗАГС гэта не для такіх людзей. І Катажына Кутула, тая міністра, якая абвесціла пра тое, што такі праект з'явіўся, абвесціла, што ён мае статус урадавага. Гэта увогуле найвышэйшы статус усіх законапраектаў. Так, то бок, які падаецца непасрэдна ўсім урадам у Сейм. Так, гэта такі прэстыж, скажем так. Плюс пры гэтым адбываюцца кансультацыі і гэтак далей. То бок гэта такі даволі доўгі працэс, але найбольш такі прэстыжны працэс, калі гаворка пра законапраекты. Пры гэтым ПСЛ сказаў, што яны ўвогуле нічога не чулі.
З ім ніхто не кансультаваўся, і тут, скажем так, існуе верагоднасць, што гэтае пытанне можа быць адной з плоскасцяў, дзе могуць быць патэнцыйныя канфлікты у бліжэйшыя месяцы унутры кааліцыі напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў. Пры гэтым я асабіста ўпэўнены, што пані Кутула, міністр, напэўна, не зрабіла гэта сама. Напэўна, тут была акцэптацыя і дазвол Дональда Туска скласці гэты праект. Амаль што 100% перакананы, што ідзе нейкі гандаль. Ідзе нейкі гандаль у кулуарах. Так? Бо ёсць два пытанні важныя для двух меншых кааліцыянтаў у кааліцыі. Для левых гэта аборт і грамадзянскія партнёрствы. З абортамі там увогуле няма чаго шукаць у дадзены момант. Так, гэта пытанне. І Дональд Туск, дарэчы, адкрыта сказаў, што у гэтай кадэнцыі Сейму пытанне закрытае, немагчыма, не будзе большасцю. Але ёсць грамадзянскія партнёрствы. Для іх важна мець хаця б такі паспяховы поспех, хаця б адзін. Так? А для ПСЛ, у сваю чаргу, і ўвогуле трэцяй дрогі, вельмі важным пытаннем з'яўляецца пытанне складкі здравотнай для пшэчымбёрцаў. То бок узносаў на фонд здароўя, так, які мы ўсе плацім, ПіС іх вельмі моцна падняў, і адным з лозунгаў кааліцыі, калі яны ішлі на выбары, было што вернем все взад. Так, і яны па гэтым пытанні таксама не могуць дамовіцца. І на маю думку, тут ёсць проста прастора так на такі гандаль, што добра, давайте, мы тут саступім у гэтым пытанні, вы саступіце ў гэтым пытанні, дамовімся і прымем гэтыя законапраекты. Тым больш, што для кааліцыі напярэдадні выбараў вельмі важна мець парачку нейкіх такіх гучных поспехаў. Дзякуй, што глядзіце нас. Гэта апошняя тэма на гэты выпуск. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам, падтрымлівайце нас на Buy Me Coffee і да сустрэчы ў наступным выпуску.